Жить без цябе абыякава, сумна і цесна. О, як ты мяне ўзняла, родная, любая песня. Ты навучыла любіць жытні кавалачак хлеба. Зоры дарыла ты мне, у ноч адкрываючы неба. Хто цябе змалку пазнаў, той ад хаціны не зверне. Кожнае слово тваё, это што ў коласе зерне. Гісторыя стварэння узорнага фальклорнага калектыва «Кропелькі» плаўна выцякае з творчасці народнага фальклорнага калектыва «Валайчанка», які пачаў сваю дзейнасць у 1976 годзе. Кіраўніком і арганізатарам калектыву з'яўлялася настаўніца Марыя Станіслаўна Будзько. Удзельніцы сваёй творчасцю адкрылі невычарпальную чароўную скарбонку, у якой захоўваліся родныя песні, песні матуль і бабуль. У сярэдзіне 80-х гадоў мінулага стагоддзя касманаўт Віталій Іванович Севастьянаў разам са знакамітай актрысай Тацянай Ведзянеевай наведалі Смаргоншчыну. На Снегянскім мосце іх сустрэла валайчанка. Касманаўт вельмі хваліў удзельніц калектыву і пацікавіўся, ці ёсць каму перадаць багатую народную спадчыну, ці збіраюцца яны гадаваць сабе змену. Вось тады і было прынята рашэнне сабраць самых таленавітых дзетак са школьнага хору і стварыць новы фальклорны дзіцячы калектыў. Так, у 1986 годзе у Валэйкавічах і з'явіліся «Кропелькі». Кіраўніком калектыву стала настаўніца Ванда Віктараўна Роля, акампаніятарам Юрый Андрэевіч Вутовіч, пазней Андрэй Грыгаровіч. У 1998 годзе калектыву было прысвоена ганаровае званне «Узорны фальклорны калектыў». Паважаныя госцікі, паважаныя гледачы, дазвольце пазнаёміць вас з маімі гасцямі. Гэта фальклорны гурт «Кропелькі». «Кропелькі». Вельмі цудоўная назва. А чаму менавіта так вы назваліся? Калі ствараўся гурт «Кропелькі», у яго ўвайшлі дзяўчынкі другіх, трэціх, чацвёртых класаў. Маленькія, звонкагалосыя, як кропелькі. Зараз яны ўжо павырасталі, нават замуж павыходзілі, а некаторыя засталіся спяваць у народным гурце «Валайчанка». Па-другое, і магутныя рэкі складаюцца з малюсенькіх кропелек вады. Вось і нашы кропелькі уліваюцца ў магутны акіян адраджэння беларускай культуры. Захацела бабуленька раптам збагацець, пасадзіла рабу курку, каб вывяла дзеці. Ціп-ціп-ціп-ціп, цуруру, ціпок-ціпок-цу. Нанімала чачотачка скошну музыку, нанімала невялічка капелю усю. Салавейка на скрипачку, верабейка на прыклість, а вароны у далонь, чорны галкі у цымбал, дробны пташкі у свісташкі. Веселілі ўсі, веселілі ўсі. Кіем на дзверы паказаў ім тут, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, паказаў ім тут, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, паказаў ім тут. Вы самі грайце свайго цаца, толькі не страшце малого хлапца. Гон-за-за-за, гон-за-за-за, малого хлапца. Гон-за-за-за, гон-за-за-за, малого хлапца. Сядзіць камар на дубочку, на зялёненькім лісточку. Ай, люлі-люлі-люлі, на зялёненькім лісточку. Ай, люлі-люлі-люлі, на зялёненькім лісточку. Сядзіць камар напявае, дробных рушак забаўляе. Ай, люлі-люлі-люлі, дробных рушак забаўляе. І ясміначку шанца, го-го-го, три яєчки паршичка, го-го-го, і яєчко покаша, оха-оха. Усе пили каля, броду не брала я, ветки дробну кину кужель на палицу, сама пойду на улицу, кину кужель на палицу, сама пойду на улицу. А ты я, ой, мама, что будет, если меня не возьмет, если меня не возьмет, ой, что будет, ой, мама, что будет, если меня не возьмет, если меня не возьмет, ой-ой-ой.
Фальклорнікі-валайчанкі разам з удзельнікамі кропелек вандравалі па шматлікіх канцэртных пляцоўках, святах, фестывалях і конкурсах, ладзілі канцэртныя праграмы на святах вёсак, паспяхова прадстаўлялі свае калектывы на раённых аглядах-конкурсах. У сувязі са зменай базы дзейнасці кіраўніком калектыва некаторы час была Юлія Віктаровна Рэшкевіч, а з 2022 года калектывам кіруе Лілія Станіславаўна Мураўская. У калектыва шырокая багатая біяграфія выступленняў. Майстэрства яго ўдзельнікаў высока ацэньваецца на конкурсах і фестывалях розных узроўняў. Гэта даказваюць узнагароды міжнародных, рэспубліканскіх, абласных, усерасійскіх і раённых значэнняў. У планах калектыву дальнейшае вывучэнне, зберажэнне і папулярызацыя фальклорнай спадчыны свайго рэгіёна, пашырэнне рэпертуару і дальнейшы ўдзел у фестывалях і конкурсах. А як спраўдзяцца гэтыя планы, пакажа час.